Доброго ранку. Усім салют. Рады вітаць вас у нашым дабраранку. Лесік, як ты сёння своечасова? Як звичайно, я редко спазняюся. Ну, мог за камп'ютарам сваім затрымацца ці праспаць. Кася, что ты задумала? Чаму тебе Лесик сегодня перешкаджае? І зусім ён мне не перашкаджае. Лесік, ой, а ты што, з раніцы умыцца не паспеў? Чаму гэта не паспеў? Я умыўся і паснедаў, і зубы пачысціў. Усё зразумела. Лесік, ты калі снедаў, тварык увесь запэцкаў. Але я нічого не бачу. Нічога не бачыш у гэтым страшнага, Паліначка? Ну, вядома, няхай Лесік дзеткам прыклад падае. Яны таксама вырашаць, што і ім зранку можна не ўмывацца. Да умываўся я, умываўся. А ты збегай у люстэрка зазірні хуценька. Ну, добра, пачакайце, я зараз. Ну а зараз расказвай, сяброўка, аб чым ты вырашыла пасакрэтнічаць? Пытацца, як ты здагадалася, што мне трэба пагаварыць па сакрэце бессэнсава? Вельмі ты разумная, Паліначка. Дзякуй, Кася. Так, давай, расказвай хутчэй, Лесик хутка вернецца. Справа ў тым, што я вырашыла стаць разумнейшай за Лесіка. О, ну гэта добрая ідэя. Ты можаш старанна вучыцца, многа чытаць і з цягам часу... Ды не, Паліна, ты не зразумела. Я збіраюся з сённяшняга дня, дакладней, з гэтага самага моманту стаць разумнейшай. Цікава, як гэта ў цябе атрымаецца? З вашай дапамогай, відавочна. Справа ў тым, Паліначка, што літаральна праз некалькі хвілінак тэлевізор уключыць адзін хлопчык, з якім я вельмі хачу пасябраваць. А адкуль ты гэта ведаеш? Мы з ім так і дамовіліся. Я спецыяльна яму сказала, што дабраранак пачынаецца крыху пазней. Каб папярэдзіць нас? Менавіта, Паліначка, цябе і гледачоў. Так што вы павінны сёння ўвесь час казаць: «Кася, якая ты разумная! Кася, як многа ты ведаеш!» Кася, а з Лесикам чаму ты вырашыла не дамаўляцца? А ў яго таленту не хопіць падыграць. Ён зусім акцёрскі няздольны. Так што вы будзеце разам мяне хваліць, а яго ніхто нават і не пачуе. І апошняе пытанне, Кася. Давай хуценька, бо мой знаёмы хлопчык зараз ужо уключыць тэлевізор. Кася, чаму ты вырашыла гэтаму хлопчыку паказацца разумніцай? Бо, Паліначка, ён сам такі разумны, такі... Я пачула на перапынках, як ён разважае. Колькі ведае, колькі кніжак прачытаў. Ён амаль такі разумны, як наш Лесік, толькі яшчэ прыгажэйшы. Але тады твой план не спрацуе. Чаму? Кася, калі мы будзем без усялякіх высноў цябе хваліць, хлопчык-разумнік адразу здагадаецца, што гэта падман, а пачынаць сяброўства з падмана не вельмі добра. Дык што, мы ўсё адмяняем? Ну так, ты ж хочаш з гэтым хлопчыкам пасябраваць? Вельмі хачу. І калі ты з ім сустрэнешся, ніхто ж побач не будзе гаварыць: «Кася, якая ты разумніца», так? Так, і мне прыйдзецца быць проста Касяй? Не проста Касяй, а вясёлай фантазёркай, прыгажуняй, цудоўнай сяброўкай, тэлевядучай Касяй. Сябры, я сапраўды такая, як кажа Паліна? Ой, дзякуй вам! Ой, Дзяніс, і ты так лічыш. Прывітанне і дзякуй усім вам. Вы самыя лепшыя гледачы. Паліна, гэта той самы Дзяніс, пра якога я табе расказвала. Ой, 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 ніякіх плямак на сваім тварыку я не знайшоў. Але на усялякі выпадак і памыўся, і зубы яшчэ разок пачысціў, каб вы мяне зноў не адправілі. І вярнуўся ты якраз своечасова, бо зараз час уключаць ранішні дабраранкаўскі мультфільм. Глядзім, сябры, і заставайцеся з намі. З намі і цікава, і весела, правда? Дзеткі адказваюць так. І мой знаёмы хлопчык Дзяніс таксама. Ура! Кася, ты за камп'ютарам? Што я бачу?
ты ў экран як у люстэрка глядзішся. Ну, такі сабе жарт, не вельмі смешны. А затое інфармацыя, якую я вам сёння падрыхтавала, вельмі цікавая. Кася ўсё ж таки вырашила прадэманстраваць нам не толькі сваю прыгажосць, але і веды. Кася, давай, дзяліце сваёй інфармацыяй. Наш добраранак нездарма называецца пазнавальна-забаўляльным. З намі не толькі весела, але вельмі цікава. Кася, давай ужо інфармацыю, заінтрыгавала. Пра што хоць яна будзе? Пра самых простых, здаецца, добра знаёмых жыхароў нашай планеты, пра дрэвы. Кася, ты знайшла цікавую інфармацыю пра дрэвы? Я знайшла такія дрэвы, пра якія вы, думаю, ніколі не чулі. І ты лічыш, такое магчыма? Я пра дрэвы многа чытаў. Тады наладзім маленечкую віктарыну. Я буду паказваць табе лесік і вам, сябры, фота дрэва. А вы, калі ведаеце, будете называць яго. За кожную правільную назву дрэва я вам налічваю бал. Калі мы не ведаем гэта дрэва? Я вам пра яго расказваю, але залічваю бал сабе. Вось і падлічым, хто больш ведае назву экзатычных дрэваў. Правіла справядлівыя, давайце гуляць. Так, і вось вам першае фота. Дрэва з такімі цікавымі пладамі выглядае вельмі дзівосна. Здаюся, Кася, я такога ніколі не бачыў. Расказвай пра яго хутчэй. 1 бал на маю карысць. А дрэва гэтае называецца курупіта-гвіянскае ці гарматнае дрэва. І я пра такое ніколі не чула. Калі вы апынецеся у лясах Паўднёвай Амерыкі ці Азіі, трэба будзе глядзець не толькі пад ногі, але ўверх, каб вам на галаву не звалілася гарматнае ядро. Менавіта так называюць вельмі цяжкія плады курупіты-гвіянскай. Кветачкі на гэтым гіганцкім дрэве вось такія вялікія і прыгожыя. Яны маюць вельмі салодкі водар і апыляюць іх не пчолкі, а кажаны. Ну, Кася, здзівіла. І планую здзіўляць далей. Наступнае дрэва вашай увазе. Ого, якая прыгажосць! Гэта дрэва ці феерверк? Назвы не ведаеце? Не можаце назваць? Няма нават ніякіх версій. Значыцца, яшчэ 1 бал мой. А гэтае чароўнае дрэва з прыгожымі кветачкамі, у якіх яшчэ і прыемны водар, называецца гліцынія. Гліцынія. Трэба запомніць і сяброўкам паказаць. Яно сапраўды такое казачнае. А наступнае дрэва спадабаецца усім ласунам. Ведаеце яго назву? Я не. І я таксама. Выдатна! 3-0 на маю карысць. Так што гэта за дзіўнае дрэва? І пры чым тут ласуны? А пра гэта я вам раскажу пасля перапынку. А навошта нам перапынак? Каб падтрымаць інтрыгу. Жартую. Проста я крыху стамілася расказваць і хачу паглядзець мультфільм. Добра, тады зараз мультфільм, а потым загадкавае дрэва для ласуноў. Вось мульцік і скончыўся. Расказвай, Кася, чаму дрэва, якое ты нам паказала перад мульцікам, радуе ўсіх ласуноў? Таму што назва гэтага дрэва цукеркавая. І што, на ім сапраўды растуць цукеркі? Не зусім. Але сакавітыя духмяныя плады цукеркавага дрэва і сапраўды змяшчаюць шмат цукру, а на смак нагадваюць разынкі. Іх можна есці проста з дрэва, але смачней прыгатаваць з іх сапраўдныя цукеркі. У існаванні гэтага дрэва нават складана паверыць. Гуляем далей. Адгадвайце, як называецца гэтае дрэва. А вось яго я пазнаў. Гэта драконавае дрэва. Мы пра яго ў добраранку ўжо расказвалі. У яго чырвоная смала. Правільна, Лесік. Я спецыяльна дала вам лёгкую задачку, каб вы хоць 1 бал атрымалі. Але ўсё роўна я перамагла. Ура! І перамагла справядліва. Кася, ты малайчына, такія цікавыя дрэвы знайшла. А яшчэ некалькі я вам сёння не пакажу. Пагуляем калі-небудзь наступным разам. А зараз, як пераможца, я маю права ўключыць яшчэ 1 мультфільм. І мы яго з задавальненнем паглядзім.
Сябры, а зараз час адпраўляцца ў дзіцячыя садкі і школы. Па дарозе можете паглядзець на нашыя дрэвы. Яны гэтай восенню асабліва прыгожыя. Але будьте осторожными, калі вам трэба перайсці дарогу. Не забывайцеся на правілы дарожнага руху. А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце! А ў канцы праграмы яшчэ адзін маленечкі мульцік ад мяне.